U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Łaska Pana naszego Jezusa Chrysta i любов Boga Ojca i jedność Ducha Świętego niechaj будуть z усіми wami. I z duchem Twoim. Czego szukacie? Te słowy сьогодні Jezus Chrystus каже до перших учнів. Хочемо ми почути те słowy запрошення і так само запитання. Czego ja szukаю? У своєї віри, у своїм спотканні з Христом. Кожен раз, коли приходжу до костюла, czego я шукаю? Хочемо знайти відказ на це питання у глибині нашого серця. Сьогодні, слухаючи Боже Слово і приймаючи Христа, хочу почути свого наставника, почути слова мудрості і хочу наповнити своє життя Божою присутністю. Нехай ця Евхаристія недільна, якою приймаємо уділ, буде для нас такою можливістю, щоб справді знайти того, кого шукає. Божій милосердності доручаю святої пам'яті віка до цієї Евхаристії, просячи, щоб добрий Бог прийняв його до вічної хвали, узгадуючи 4-ю годовину після його смерті. На початку цього святого споткання станем перед Богом у правді і за наші слабості, грехи і провини щиро Бога перепросимо. Сповідаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог усемогутний і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишнях Богу, а на землі спокой, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинародный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами. Тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся.
Усемогутный вечный Боже, Ты керуешь небом и землею. Выслухай ласкаво просьбы Твоего народа. Я дары наши, я часы супокое. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання першої книги Самуэля. У тыя дні Самуэль спаў у святыні Пана, дзе знаходзіўся каўчэг запавету. І паклікаў пан Самуэля, а той адказаў: «Вось я». І пабег да Элія і сказаў: «Вось я, ты мяне клікаў». Элі адказаў: «Я не клікаў цябе, вярніся і спі». Ён пайшоў і лёг. Але пан паклікаў зноў: «Самуэль». Устаў Самуэль і пайшоў да Элія і сказаў: «Вось я, бо ты мяне клікаў». Той адказаў: «Я не клікаў цябе, сыне, вярніся і спі». Самуэль яшчэ не пазнаў пана, і слова пана яшчэ не адкрылася яму. Тады пан паўтарыў трэці раз свой заклік: «Самуэль». Ён устаў і пайшоў да Элія і сказаў: «Вось я, бо ты мяне клікаў». Элі зразумеў, што гэта пан кліча хлопца, і сказаў Элі Самуэлю: «Ідзі спаць, а калі зноў цябе пакліча, адкажы: кажы, пане, бо слухае слуга твой». Пайшоў Самуэль і лёг спаць на сваім месцы. Прыйшоў пан і стаў, і паклікаў, як перад гэтым: «Самуэль, Самуэль». Самуэль адказаў: «Кажы, бо слухае слуга твой». Самуэль рос, а пан быў з ім. Не дазволіў Самуэль ніводнаму яго слову упасці на зямлю. Гэта слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Приходжу, Божа, сповніть Твою волю. Я твердо сподівався на Пана, і Он схилився надо мною і почув мой крик, и поклал у моей устны новую песню, спел хвалы нашему Богу. Ахвяры и приношения ты не пожадал, але ты открыл мне уши. Усе спалення і ахвяри за грех ти не потребуєш. Тады сказав я: ось іду. У початку книги написано про мене: я пожадав сповнять Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я обвещал Твою справедливость на великим сходе и не закрывал устнов своих. Ты это ведаешь, о Пане. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, тело ж не для розпусти, але для Пана, і Пан для тела. Бог воскресил Пана, воскресить и нас силою Своей.
Хіба не ведаеце, што целы ваши – гэта часткі Христовыя? А той, хто злучаецца з Панам, становіцца адным духам з ім. Уцякайце ад распусты. Усялякі грэх, які чыніць чалавек, ёсць па-за целам, а распуснік грашыць супраць уласнага цела. Ці не ведаеце, што целы вашыя – гэта святыня Духа Святога, які ў вас, якога вы маеце ад Бога, і што вы не належыце сабе самім, бо вы куплены за вялікую цану, таму слаўце Бога ў целе вашым. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Мы знайшли Месію, гэта значить Христа, ласка і правда сталіся праз Яго. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. U той час стаяў Ян Хрысціцель і двое з вучняў ягоных. І калі убачыў Езуса, які ішоў, сказаў: «Вось ягнё Божае». І пачулі двое вучняў яго, што ён сказаў, і пайшлі за Езусам. А Езус, азірнуўшыся і убачыўшы, што яны ідуць за ім, сказаў: «Чаго шукаеце?» Яны сказалі яму: «Раббі», што азначае настаўнік, «дзе жывеш?» Ён сказаў ім: «Ідзіце і убачыце». Яны пайшлі і убачылі, дзе ён жыве. І засталіся ў яго ў гэты дзень. Было ж каля 10 гадзіны. Андрэй, брат Сымона Пятра, быў адным з двух, якія пачулі ад Яна пра Езуса і пайшлі за ім. Знайшоў ён спачатку брата свайго Сымона і кажа яму: «Мы знайшлі Месію, гэта значыць Хрыста», і прывёў яго да Езуса. Езус, глянуўшы на яго, сказаў: «Ты Сымон, сын Яна, ты будзеш называны Кефас», што азначае Пётр, скала. Гэта слова Пана. Мы знайшлі Месію, гэта значыць Хрыста. Ласка і праўда сталіся праз яго. Дорогие браты і сёстры, слова, якое сёння дае нам Касцёл, сапраўды запрашае нас да такога глыбокага асабістага роздуму над тым, над той дарогай веры, якая здзяйсняецца ў нашым жыцці. Бачым першых апосталаў. Апостол Андрэй і апостол Ян. Ян, который піша Евангелие, ён вельмі скромны, ён пра сябе не гаворыць, што гэта я быў, але ён быў тым другім вучнем. І ён добра, вельмі глыбока памятае гэтае спатканне, бо яно было першым, которое здзейснілася ў яго жыцці і вельмі глыбокім. Настолькі глыбока памятае, што калі піша Евангелие, ён ужо старэйшы чалавек, яму каля 80 гадоў. А калі спаткаўся з Христом, то быў юнаком, гадоў 14, 15, 16. Усе гэтыя словы, абставіны і таксама тое, што вельмі уражлівае, было ж каля 10 гадзіны. Хто з нас памятае, што пазаўчора было, 10 год назад, было ж каля 10 гадзіны. Гэта значыць такое нешта асаблівае, што адбылося ў яго сэрцы на ўсё жыццё. Нават гадзіну, калі гэта сталася, ён узгадывае праз усё сваё жыццё. Што тады здарылася? Яны пачулі, будучы вучнямі Яна Хрысціцеля, Андрэй, Ян былі таксама іншыя вучні.
Яны пачулі ад свайго настаўніка, Яна Хрысціцеля, который убачыў Езуса Хрыста, вось ягнё Божие. Тым сімвалічным жэстам Ян Хрысціцель, можна сказаць, хоча перадаць сваіх вучняў Езусу Хрысту, бо ён першы распазнаў у ім Збавіцеля і хоча, каб вучні пайшлі за ім. Пачулі двое вучняў, што ён сказаў, і пайшлі за Езусам. Езус, азірнуўшыся і убачыўшы, што яны ідуць за ім, сказаў ім: чаго шукаеце? Наша дарога веры – гэта заўсёды тое, што нас навучылі пра Пана Бога. Кожны з нас мае свайго Яна Хрысціцеля, чалавека, который паказаў дарогу да Пана Бога. І вось мы пачынаем ісці самастойна на розных этапах, рознымі спосабамі за Богам, за Езусам Хрыстом. А Езус Христос сёння, азірнуўшыся, убачыўшы кожнага з нас, пытаецца: чаго шукаеце? Чаго шукаеш, будучы хрысціянінам, ідучы ў касцёл, гаворачы малітвы, прыходзячы да споведзі, да камуніі святой, чаго шукаеш? І вучні паказваюць нам, адказваюць на гэтае пытанне сапраўды жыццём сваім. Кажуць яму: рабі, што азначае настаўнік. Паказваюць, што шукаюць настаўніка. Шукаюць настаўніка, который будзе іх настаўляць, который будзе іх вучыць, як жыць, который пакажа дарогу, правільную, добрую дарогу. Ці я шукаю настаўніка? А можа, я ўжо сам для сябе настаўнік, сам ведаю, як маю жыць, што рабіць, як выбіраць. Ці я у Езусе Хрысце бачу настаўніка? Што гэта значыць мець настаўніка ў Езусе Хрысце? Гэта значыць слухаць яго слова. Першае чытанне дакладна пра гэта нам распавядае, даючы прыклад, узор маладога Самуэля, ахвяраваны у святыню, каб быў пры доме Божым, служыць Элію, служыць у святыні, і вось да яго сэрца прамаўляе Бог, гаворачы па імені. Ён на пачатку не разумее гэта голасу, хто да яго кажа, ідзе да свайго настаўніка Элія, кажа: вось я, ты клікаў мяне. Элія трэці раз, калі гэта пачуў, распазнаў, што гэта Бог гаворыць у сэрцы, і кажа: не прыходь да мяне. Калі зноў цябе пакліча, адкажы: кажы, Пане, бо слуга твой слухае. Гэты аповед вучыць нас гэтага пакорнага падыходу да Божага слова. Чи умеем яго слухаць, чи хочам слухаць? Можа, часамі баімся пачуць Божы голас, бо ён заўсёды вядзе нас да нейкай змены. Ён хоча заўсёды даць некае дабро, прыгажосць нашаму жыццю, а мы вельмі часта прывыкаем да гэтых нашых, як мы кажам, паўсядзённасці, да гэтых схем нашых, да гэтай руціны. Можа, часамі яна шэрая, але свая, дае некую пачуццё бяспекі. А Божае Слова заўсёды новае. Яно вядзе нас да некай змены, выводзіць нас не толькі з граху, з цемры, але таксама з такой паўсядзённасці. Сёння Слово Божае пытаецца: ці мяне слухаеш? Ці умееш, ці хочаш пачуць мой голас, ці хочаш, каб я быў тваім настаўнікам? Далей вучні, адказваючы на пытанне, чаго шукаеце, кажуць: дзе жывеш? Хочуць убачыць дом, можа, некае месца? Напэўна, не. Дзе жывеш? Пытанне, вельмі глыбокае, яно паказвае нам імкненне сэрца вучняў. Яны хочуць быць увесь час у яго прысутнасці. Увайсці ў месца, дзе ён жыве, гэта значыць увесь час чуць прысутнасць настаўніка Езуса Хрыста. Чи я чую гэтую прысутнасць Бога ў сваім жыцці? Дзе я яе чую? Вядома, хтосьці скажа, такім асаблівым месцам з'яўляецца сапраўды касцёл, святая імша, літургія. Гэта так. Умеем тут, таксама трэба задаць пытанне, ці умеем пачуць прысутнасць Пана Бога. Бо можна таксама прыйсці ў касцёл на літургію і размінуцца з Богам, не ўвайсці ў тое месца, дзе Бог сапраўды жыве. Але другое чытанне падказвае нам, што тым асаблівым месцам прабывання Бога з'яўляецца нашае цела. Святы апостол Павел вучыць карынцянаў і паказвае, што асаблівым месцам Божай прысутнасці, которое хрысціянін можа знайсці ў сваім жыцці, гэта маё цела. Ці не ведаеце, што целы вашыя — гэта святыня Духа Святога, які у вас,
якога вы маеце ад Бога, і што вы не належыце сабе самім. Як гэта зразумець? Як гэта зразумець, што маё цела, яно не належыць мне? Чыё яно? Калі з верою паглядзім на тое, што з намі здарылася ў часе хросту, то трэба адказаць адназначна, мы аддалі сваё жыццё, таксама целы свае Богу. Ён, стаўшыся чалавекам і праліваючы за нас кроў сваю, Ён прынимае нас, кожнага з нас, у касцёл, который называется містычным целом Христа. Кожны з нас частка Христовага тела. Хочам гэта зразумець і прыняць, так як подсказывае нам апостол. Тело не для распусты, але для Пана. Пан для тела. Таму слаўце Бога у вашым теле. Каб адчуць прысутнасць Бога ў сваім теле, трэба ў адпаведны спосаб сябе паводзіць. Трэба мець свядомасць, што ўва мне ёсць Божы дух, тады калі жыву па-божаму. І адпаведна, калі уваходжу ў грэх, тут канкрэтна названы грэх распусты, можа быць кажды іншы грэх, то выганяю Божага духа са сваёй душы, са свайго цела. Я маю вольнасць, я маю свабоду, которая дазваляе мне выбіраць. І зноў чуем пытанне, чаго шукаеце? Ці гэтага я шукаю? У сваёй штодзённасці ў хрысціянскім жыцці і ці знаходжу? Ці знаходжу Божую прысутнасць, ці знаходжу Божае Слова і Божую ласку? Яны пайшлі і ўбачылі, і засталіся ў яго ў гэты дзень. Гэта значыць, на ўсё жыццё прынялі для сябе пастанову «Хачу жыць, Божа, у Тваёй прысутнасці, хачу быць блізка Цябе». Першыя вучні паказваюць нам істоту нашай хрысціянскай веры. Шукаць, тут трэба ісці, глядзець, убачыць гэтую прысутнасць, але потым жыць у ёй. Толькі гэта дазваляе нам потым зрабіць тое, што зрабіў апостол Андрэй. Калі знайшоў для сябе Божую прысутнасць, калі пачуў Божае Слово і зразумеў, што Езус з'яўляецца настаўнікам, адразу пайшоў да брата свайго Сымона і прывёў яго да Езуса Хрыста. Гэта тое заданне, з якім сёння хочам выйсці з гэтай святой Еўхарыстыі. Калі я пранікнуты Божай прысутнасцю і напоўнены Божым Словам, не хачу гэтага затрымаць толькі для сябе, хачу падзяліцца, прывесці да Езуса, асабліва тых, хто блізкі майму сэрцу, хто з'яўляецца сям'ёй, блізкімі, роднымі, которым хачу таксама паказаць дарогу да Езуса Хрыста. Просім Цябе, Пане Божа, напаўняй нашыя сэрцы сваёй прысутнасцю. Каб мы, выходзячы з гэтага святого спаткання, неслі ў сабе Слова Тваё, Тваё святло і іншым сведчылі, што мы сапраўды знайшлі таго, каго шукалі. Амин. Вызнаючы нашу веру, адкажам на Божае Слово, веру в адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всего бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых
і життя вічного в будущем світі. Амінь. Бог показывая нам праз Иисуса Христа свою любовь, узнесем до Его наши супольные просьбы. Молимся за паўсюдны касцёл, каб увяшчаючы Евангелие Христа ў свеце, ён вёў людзей да пазнання праўды. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молимся за кіраўнікаў дзяржаў, каб яны належным чынам ацэньвалі і падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молимся за бацькоў, якія вырашылі ахрысціць сваіх дзяцей, каб яны не забываліся таксама пра іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молимся за хворых і церпячых, каб яны адчулі блізкасць Езуса Христа, спазналі Яго любоў і ў Яго шукалі падтрымкі. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб чарговы літургічны перыяд наблізіў нас да Христа і да нашых ближніх. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Божej miłosierności dorучаем святой памяти Вітальда у 4-ю гадавіну пасля смерці, просячы, каб добры Бог прабачыў яму ўсе грахі і прыняў яго да вечнай хвалы ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, выслухай наши молитвы, как мы были верны Твоим заповедям и сведчили об Твоей любови уластным прикладом. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Пане наш Боже, да поможи нам годно удельничать у гэтых святых таямницах. Бо коли мы складаем эвхаристичную ахвяру, здійсняється справа нашого откуплення. Раз Христа, Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце. Узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збаведна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа.
У Табе мы живем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны удзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Пане, успамінаючы звалчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсці, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі.
праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Памятай пра слугу Твайго, святой памяці Вітольда, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама удзельнічаць у яго ўваскрасенні. Калі Христус уваскрасіць целы памерлых з праху зямнога, і нашае смяротнае цела прыпадобніць да свайго хвалебнага цела. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё. Дзе мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, калі вытраш усе слёзы з вачэй нашых. Бо ўбачыўшы Цябе, Бога нашага, такім, якім Ты ёсць, праз усе векі будзем падобнымі да Цябе і будзем хваліць Цябе бясконца. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні наші, дапаможы нам у міласерднасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костола Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Амин. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Милуйся над нами,
хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, как ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Мы познали и поверили у любовь, якую мае Бог на нас. Спел номер 58.
Молимся. Пане наш Боже, наполни нас духом Твоей любови, и в Своей добрыне изъядной уси, кого Ты поселил одним хлебом небесным, праз Христа, Пана нашего. Послухайте, гляди, будь ласка. Дорогі браттяні, шановні гості, щиро сердечно дякуємо за супольну молитву, дякуємо усім, хто допомагає і так само прибирає нашу каплицю, за всі складені ахвярування, за всі дари, якими ділитеся, за всіляку допомогу,
tak samo za ахвяраванні складане на патрэбы будовы нашага касцёла. Нехай добры Бог узнагародзіць сваім благаслаўленнем, напаўняе сэрцы вашыя усімі патрэбнымі ласкамі. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла у сераду 17 студзеня успамін святога Антонія Абата. Вельмі сардэчна дзякуем тым сем'ям, якія ўжо прынялі нас па калядзе, дзякуем за супольную малітву, за дзяленне жыццём, за складзеныя ахвяраванні, таксама дары, якімі дзеліцеся. Кожная сям'я, якая жадае прыняць святара ў сваім доме, можа запісацца на адпаведны дзень і час у адмысловым сшытку. Гэты сшытак знаходзіцца там на століку напрыканцы капліцы. Душпастырскія наведванні сем'яў нашай парафіі будуць трываць да канца студзеня, да канца месяца. Сёння ў парафіі Маці Божай Буцлаўскай адбудзецца апладковая сустрэча для удзельнікаў першай пілігрымкі Мінск-Буцлаў. Пачатак сустрэчы ў 14:30, вяночак да Божай міласэрнасці, а 15 гадзіне імша святая, пасля якой будзе дзеленне апладкай, супольнае калядаванне і пачастунак. Сардэчна ўсіх пілігрымаў запрашаем. У наступную нядзелю 21 студзеня ў нашай парафіі адбудзецца 7-й баль усіх святых. Сардэчна запрашаем, заахвочваем, асабліва дзетак, моладзь, каб сапраўды прыгатавацца, так заўсёды на гэты баль прыходзім, апранаючыся у той облік святога чи святой, якую хочам уявіць, чи таксама яе жыццё потым наследаваць. Рэгістрацыя удзельнікаў ад 14 гадзіне гэтае спатканне, гэты баль адбудзецца таксама ў касцёле Маці Божай Буцлаўскай на Каменнай горцы. Наступная нядзеля 21 студзеня гэта нядзеля Божага Слова. 5 год таму назад папа Францішак устанавіў паўсюдным касцёле гэтую нядзелю з такім намерам, каб гэты дзень асаблівым чынам быў прысвечаны роздуму над пісаннем святым, над яго распаўсюджваннем і над разважаннем Божага Слова. З гэтай нагоды вельмі сардэчна запрашаем прыняць удзел у такой акцыі, которая называется «Мінскі біблійны марафон». Другі раз его организуем. Сэнс заключаецца ў тым, што трэба зарэгістравацца, можна гэта знайсці ў соцсетках, калі хто не сябруе з соцсеткамі, а хацеў бы прыняць удзел, можна прыйсці да закрысціі, ўсё растлумачу. Потым кожны, хто зарэгістраваўся, атрымае адзін фрагмент, раздзел Святого Пісання. І сэнс у тым, каб у адзін дзень як мага больш Слова Божага прачытаць. У мінулым годзе было 270 удзельнікаў, нешта з хвосцікам, удалося прачытаць увесь Новы Запавет. Ну і амбіцыі ёсць такія, каб цэлую Біблію прачытаць. Таму запрашаю, заахвочваю і вельмі прашу перадаць эту інфармацыю, можа падзяліцца з блізкімі. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святога Антонія Падуанскага. Інтэнцыі на складковую імшу можна запісаць у сшытку, а кожную сераду асабліва молімся да святога Юзафа, дзякуючы за ўсіх нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. Гэта ўсе аб'явы, усім юбілятам, іменіннікам надыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні, Божага супакою ў вашым сэрцы, таксама радасці, міру ў сем'ях. Хай добры Бог благаслаўляе, Маці Божая апыляе плашчом сваёй матчынай апекі. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокоя Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас убудушствують по свете. Аминь. Наисвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, святый Архангеле Михайле, молися за нас. Спел номер 148. Земля и небо радостно спевают, ангелы свету тебя обвящают. Христос родился, Богом явился, ангелы славят, чудно спевают, пастушки играют, гол за стол летают, люди царь Бога знают. Всем днем Бетлеем,
святий Юсоф Єзуса радує. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, судно співають, пастушки грають, звук заслон вітають, у дитяці Бога знають. І королі три за сходу прибили, Богу дитяті, а впяри